А сёння, даражэнькія, зноў пятніца. Роднае сваё. На вуліцы Ленінскай, што ў родным горадзе Магілёве, адчынілася новая кропка вядомай сеткі гродзенскія прысмакі, якія належаць гродзенскаму мясакамбінату. Адкрыўся гастраном. Крама месціцца ў самым цэнтры горада на пешаходнай вуліцы Ленінскай. У асартыменце я вам паказваю, даражэнькія, шырокі выбар мясных вырабаў, ад традыцыйных кілбас і вэнджаніны да прэміальных делікатэсаў, а таксама фірменныя паўфабрыкаты. Гэта сучасны фірменны гастраном, дзе прадукцыя пастаўляецца напрамую з Гродна, што гарантуе свежасць і завадскія цэны. Гэта ўжо не першая крама гродзенскага вытворцы ў родным горадзе Магілёве, але першая ў такім знакавым гістарычным месцы. Паважаныя магілёўцы, запрашаю вас завітаць у гастраном за сапраўднымі гродзенскімі прысмакамі. Адчуйце непаўторны смак гродзеншчыны, адборныя мясныя вырабы, духмяны хлеб і лепшыя малочныя прадукты. Ужо чакаюць нас на паліцах. Роднае, лепшае сваё.